Кажуць, з-за вайны у небе з'явілася дзіра. Мала хто выжыў. Прайшло 30 зім. З таго часу я іду. Наша адзіная надзея у маіх руках. Некаторыя гатовы забіць, каб атрымаць яе. Я гатовы памерці за яе. Дакранешся і застанешся без рукі. Так, ты нарваўся. Дензел Вашингтон, Гэри Олдмен, Міла Куніс. Фільм братоў Х'юз. Кніга Ілая.